Доброго ранку! Усім салют! З вами добрий ранок, і ми, його ведучі Кася, Лесик і Вероніка. Сябры, я сёння бачила такую прыгажосць, такую! І що ти бачила? По тэлевізоры у рэкламе показалі найцудоўнейшую сукенку. І што ў гэтым такога дзіўнага? Вось і я не разумею, чым ты гэтак уразілася? Адзін рэкламуюць не ўпершыню. Аднак менавіта ў гэтай сукенцы дзяўчынка выглядала неверагодна шчаслівай, і я так хачу. Кася, а ты што, недастаткова шчаслівая? Дастаткова, а буду яшчэ больш. Я ўсё вырашыла, пайду ў магазин. Аднак раптам тая сукенка табе не спадабаецца. Не думаю, у рэкламе ўсё было вельмі прыгожа і весела. Вядома, гэта ж рэклама. Што ты маеш на ўвазе? Ці ў рэкламе не бывае сумных герояў? Бываюць. Аднак ты купила б сукенку, калі дзяўчынка была б сумная. Дай падумаць. Напэўна, не. Вось і я пра што. Дарэчы, стваральнікі рэкламы маюць сваё свята. Напэўна, спачатку яны робяць рэкламу святу, а потым ужо пачынаюць адзначаць. Праца стваральнікаў рэкламы расказваць прыгожыя гісторыі, каб людзі паглядзелі і выбралі пэўныя тавары. А я чула, што ў іх працы шмат сакрэтаў. Ого, і якія яшчэ сакрэты? Гледзіш, што прадаваць. Вот, давайте продадим мои домашние задания. Я ад іх стамілася. Думаю, іх наўрад ці хто купіць. Свае ва ўсіх ёсць. Бачыш, Лесик, якая Кася хітрая. Хоча і выкананыя заданні, і штосьці за іх атрымаць. Я не хитрая, я разумная. Кася, а ты паспрабуй. І паспрабую. Што рабіць? Напрыклад, складзі сваю рэкламу, толькі такую, каб усіх зацікавіць. Можа, верш? О, гэта лёгка. Так, слухайте. Хочу адпачыць до пятницы. Купі мою домашнюю работу по матэматыцы. Ну што, зробіце за мяне заданні? Добрая спроба, але не. Можа, табе патрэбны слоган? У рэкламе ён часта бывае. А што такое слоган? Слоган – кароткі лозунг, галоўная ідэя. Можна паказаць перавагі, якія могуць атрымаць твае пакупнікі. Ага, зразумела. Будзе вось так. Выканай хатнія заданні, зрабі карысную справу. Гучна, ды неяк сумна. Ага, па сэнсе як працуеш у школе, папрацуй і дома. Не, я хочу сказаць, зробіш дома, будзеш у школе самы разумны. Во! Цяпер шансы ёсць. Тавар павінен у нечым дапамагаць. Я менавіта пра гэта. Калі дома добра падрыхтавацца, на уроках будзе лягчэй. Верна. Малайчына, Кася, так хутка ты зможаш распачаць свой бізнес. А пакуль для натхнення давайце глядзець мультфільм. А хто прыдумаў рэкламу? Зараз усё раскажу. Першая рэклама з'явілася ў старажытным Егіпце. Ого, гэтак даўно. А як жа? Ужо тады былі аб'явы аб продажы. Яны пісаліся на папірусах. А першыя шыльды з рэкламай дзе з'явіліся? Таксама ў Егіпце. І што тады рэкламавалі? Можа, знакамітыя піраміды ці егіпецкіх коцікаў? Я думаю, котикам рэклама не патрабуецца. Самая старая шыльда была ў Мемфісе. Яна прапаноўвала тлумачэнне сноў. О, людзі плацілі грошы, каб даведацца, чаму ім нешта прыснілася? Атрымліваецца, што так. Аднак не думаю, што тлумачэнні былі праўдай. А чаму? Навука і сёння не можа даць дакладны адказ, чаму і што нам сніцца. А ці шмат увогуле было рэкламы ў тыя часы? Як сказаць? Пра тавары расказвалі вусна. Былі так званыя крычалкі. Вясёлыя? Як калі. А вось шырока рэклама змагла распаўсюджвацца толькі ў 15 стагоддзі. А чаму толькі тады? Бо толькі ў 1450 годзе Гутенберг вынайшаў друкарскі станок. А, ясна. Гэта лагічна. Спачатку побач з домам пекара вешалі шыльду з млынам. Побач з кузняй падкову. А
А што павесілі, каб прарэкламаваць нашу праграму? У той час нічога, Гэта яшчэ чаму? бо тэлебачанне з'явілася толькі ў 20 стагоддзі. Зразумела. У даўніну рэклама была ў байках і анекдотах. Ці пра тавары складалі вершы. Калі з'явіліся газеты, ўсё стала яшчэ цікавей. А ведаеце, што існуюць выданні, дзе акрамя рэкламы нічога больш няма. Во як? Не ведала. А яны ёсць. І былі ўжо ў 1704 годзе. Напрыклад, знакамітая газета «Boston News Letters». Цікава, а ці ёсць месца на зямлі, дзе няма рэкламы? Пустыні і акіяны мы не лічым. Можаце здзіўляцца, але нават у некаторых вялікіх гарадах забараняюць усялякую рэкламу. Лесік, назаві хаця б адзін такі горад. Сан-Паулу, што знаходзіцца ў Бразіліі. Там 10 гадоў нельга было размяшчаць аніякую знешнюю рэкламу. Чаму? Лічылася, што яна псуе знешні выгляд горада. І мне здаецца, што гарады прыгожыя і без яскравых плакатаў, асабліва беларускія. Цалкам згодны. А давайце спынімся і паглядзім. Рэкламны ролик? Не, яшчэ адзін мультфільм. А давайте трошки пагуляем. Будзем шукаць адказы на цікавыя пытанні. Пакуль вы мультфільм глядзелі, я падрыхтаваў некалькі няпростых пытанняў. Мы з Веранічкай гатовыя адгадваць. Ды і нашы гледачы таксама. Добра. Вераніка, у цябе ёсць гадзіннік? Вядома. Тады адказаць будзе няцяжка. У рэкламе механічных гадзіннікаў па ўсім свеце звычайна паказваюць аднолькавы цыферблат. Заўважалі? Не. І я не. А чаму? Гадзіннікі ж усе розныя. Розныя, аднак многія маюць стрэлкі. Правільна, Вераніка. Дык вось, які час стрэлкі часцей за ўсё паказваюць гадзіннікі ў рэкламах? Не ведаю. Аднак я б паказвала час абеду. Лепш паказваць час 7 гадзін раніцы, калі пачынаецца добраранак. Гэта было б ідэальна. Аднак пакуль адказ іншы. Можа, поўдзень ці поўнач? Не. Ладно, раскажы. Расказваю. У рэкламе часцей за ўсё стрэлкі гадзінніка паказваюць 10 гадзін і 10 хвілін. Прыгожа, аднак чаму менавіта гэтак? А таму, што стрэлкі ў гэтым выпадку вельмі падобныя на усмешку. Ясна, гадзіннікі нам усміхаюцца. Можаш усміхнуцца ў адказ. З задавальненнем. А як не усміхнуцца, калі гадзіннік не дае мне спазніцца? Лесік, у цябе яшчэ ёсць загадкі? Ёсць. Адкажыце, калі ласка, хто такі фуд-стыліст? Гэта стыліст, які хоча есці, правільна? Не, ён проста не можа ствараць вобразы, пакуль не паснедае. Нешта вы сёння занадта вясёлыя дзяўчаты. А мы і не павінны сумаваць. Усё так, але давайте сур'ёзна. Фуд у перакладзе з англійскай мовы ежа. Стыліст той, хто адказвае за знешні выгляд, правільна? Так, ён адказвае за выгляд ежы. Ну вось, нават у ежы ёсць стылісты. У рэкламе ёсць. І як фуд-стыліст працуе? Залежыць ад ежы, якую трэба прадаць. Напрыклад, падфарбоўвае бургеры. А напой ён можа зрабіць больш прыгожым? Безумоўна. У напоі кладуць каляровыя кубікі лёду. У газіроўку дадаюць шампунь. Навошта? Каб бурбалкі лепш выглядалі. Выглядае сапраўды прыгожа. Толькі звяртаюся да нашых гледачоў. Ні ў якім разе не спрабуйце такое на смак. Гэта можа быць небяспечна. Лепш давайце зараз зробім невялікую паўзу на сапраўдны сняданак. Вып'ем чаю, смачнага і карыснага. А разам з тым паглядзім мультфільм. Кася, ты ўсё яшчэ хочаш сукенку, як у рэкламе? Нават не ведаю. Можа, у мяне і праўда іх ужо зашмат?
І не ў сукенках шчасце. Сапраўднае шчасце не прадаецца і не рэкламуецца. Вось мы і пожадаем нашим гледачам свое такое шчасце адшукаць. А яшчэ добрага настрою на ўвесь дзень. Цудоўных сяброў побач. І поспехаў на занятках. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку!